Перадаць паўсядзённае народнае жыццё беларусаў атрымалася ў Коласа яшчэ на пачатку 20-го стагоддзя, а пасля выхаду паэмы «Новая зямля» айчынныя навукоўцы стварылі суполку, якая разглядала яго творчасць вельмі скрупулёзна. Зараз гэтыя групы разрастаюцца, і 35-е каласавіны гэтаму пацверджанне. Звычайныя студэнты абмяркоўвалі шлях класіка разам з гісторыкамі, музыкаведамі і мастацтвазнаўцамі. Каласавіны – гэта сапраўды маштабнае свята, якое традыцыйнае для музея Якуба Коласа і якое будзе працягвацца і надалей. Якуб Колас, ён сапраўды варты таго, каб пра яго увесь час казаць, чытаць, вывучаць, і даследчыкаў вельмі шмат цудоўных, выдатных сабралося на сённяшняй канферэнцыі, якія даследуюць творчасць Якуба Коласа, якія вывучаюць сам музей і параўноўваюць з іншымі музеямі свету. Пакуль на другім паверсе абмяркоўвалі творчую спадчыну песняра, на першым рыхтаваліся да выставы да стагоддзя першага выдання зборніка «Казкі жыцця». Алегарычныя апавяданні прадстаўлены ў арыгінале з праўкамі Якуба Коласа, а таксама пераклады некаторых апавяданняў на англійскую, французскую і таджыкскую мовы. Усё можна суаднесці з ілюстрацыямі і графічнымі работамі мастакоў, якія знаходзяцца побач. 3 казки вот тут мы показываем, якія он подписывал, например, просвещение Янку Купалу з Метраку Бедулі, ну и одна казка, можно сказать, про себе. Казка называется «Ночь, як калі папа расцвіце», ну, зразумела, что это про Янку Купалу. В 25-м годзе, это до 20-годдзя літаратурной дзейнасці Янкі Купалу, он и присвячение дал. Там ён абыгрывае яго псевданім, расказвае пра творы, упамінае спадчыну. Па выніках навуковай канферэнцыі «Каласавіны» па традыцыі выйдзе зборнік артыкулаў коласаўцаў.